Вот эти два сюда. Ну не эти, что вы мне розовые даете? Я не из этих, не из ваших. Дайте мне нормальные, вот зеленые расцветки, наша цветовая гамма, да. Подождите. Алло, Валерий, слышите меня, да? Алло, Сергей Миколаевич? Чую, чую. Ну, вітайце. Што вы там робіце? Да вот в ЦУМе боты выбираю. Посылают меня завтра в Пинский район на совещание выступать. Так я решил себе боты новые купить. На Пинщине же что? Болото, трясина. А, на Палессе паедзеце. Не. Ну, гэта добра, вядома ж. Прыгожа там. Толькі боты вам на што? Там, калі не вясна, то балота яшчэ пашукаць трэба. Погодите. Все же знают, что такое Полесье. Полесье — это значит Олеся и болото? Что, уже не так? И куда же эти болота делись? Ну, куды, куды, Сергей Миколаевич? Ну, ваши папярэднікі, камсамольцы, камсамолкі, высушылі. Вот опять ты, Валера, на коммунистов наговариваешь. О них надо или хорошо, или ничего. Лучше давай поподробнее про болото. Слухайце, ну, балоты. Да. Балоты, якія раскінуліся ў нізіне ўздоўж ракі Прыпяць на шмат соцень кіламетраў. Гэта вельмі старадаўняя з'ява. Кажуць, што ім амаль што 11 тысячаў гадоў, а мо нават і больш. Ну і за гэтыя тысячы гадоў там рознага бывала. Лічыцца, што першыя людзі на тэрыторыі Беларусі пачалі сяліцца якраз каля балот. Бо балоты даюць шмат ягадаў, грыбоў, звяроў розных. І пасля людзі пачалі сяліцца і на самых балотах. Паводле аднае з версіяў, якраз Палессе гэта прарадзіма славянаў. Неплохо, неплохо. То есть я могу там на совещании марш прощения славянки спеть, да? Хорошо. Ну не тых славян, нармальных, сапраўдных. І што самае цікавае, з-за слабапраходнасці Палесся людзі, якія там жылі, не часта кантактавалі з вонкавым светам. І ў выніку ў гэтых балотах сфармавалася вельмі самабытная і калярытная культура, якая цалкам і не беларуская, і не украінская, бо мае сваю адметнасць, палешуцкую. У пачатку 18 стагоддзя шведскі кароль Карл XII хацеў прабіцца праз палескія балоты, але ў яго не атрымалася. Таксама ходзіць байка, што Гітлер раздзяліў свае войскі на тры арміі ў 41 годзе, бо ведаў, што не здолее прайсці праз Палессе з танкамі. Карацей, вядомае, знакамітае было месца. Пакуль не прыйшлі камуністы. Машэраў, як даведаўся пра тэхналогію меліярацыі, то загарэўся асушыць палескія балоты. Ну, напэўна, гэтак уяўляў сабе. Тысячы, тысячы гектараў новага чарназёму, якія раскінуцца ўздоўж Прыпяці, і там будуць расці бурачкі, бульбачка, кукуруза. Тады лічылася, што пасля асушэння балоты пераўтворацца ў вельмі ўрадлівую глебу. А таму Пётр Міронавіч даў загад адразу асушаць па максімуму, каб не губляць час. Это правильно, это по-нашему, да? По-комсомольски. Ну вось-вось, па-вашаму, па-камсамольску. Першыя пару гадоў асушаныя землі сапраўды давалі неблагі ўраджай. Але пасля ўсё рэзка змянілася. Ураджаі пападалі, урадлівы слой глебы збяднеў і пагатоў пачаў выветрывацца. Сам Машэраў публічна прызнаваў, што зрабіў вялікую памылку з гэтым камсамольскім асушэннем. У выніку на Палесе, канешне, захаваліся паўнавартасныя балоты, асабліва ў Прыпяцкім. Таксама хапае папросту затопленых месцаў, але таго, што было раней, ну ўжо няма. Ну, понятно, понятно. То есть боты можно не приобретать, вот и все. Ну не, пачакайце. Тут залежыць ад таго, куды вас там павязуць. Можа, на які-небудзь тур па балотах. Что, тур по болотах? Игорь Тур? Вы не путайте меня, Валерий. У нас на Полесье рабочее совещание по проблеме, вы удивитесь, песчаных бурь, которые забрасываются нам, конечно, с запада. Ну, з якога запада, Сергей Миколаевич? Вы 2 плюс 2 складзіце. Я, канешне, не эксперт у гэтай тэме, але выглядае на тое, што ў павелічэнні колькасці пясочных завеяў у Беларусі ёсць прынамсі дзве прычыны. Адна — гэта глябальнае пацяпленне. Зямля па ўсім свеце мацней высушваецца. Ну а другая прычына — гэта тое, што я вам толькі што распавёў. Ой, какая? Вы что, на священную мелиорацию хотите покуситься? Ну гэта ж лягічна, Сергей Миколаевич. Зямлю на Палесе тысячамі гектараў высушылі яшчэ ў 1960-х годах. Вось яна і даецца цяпер у знакі. Эколагі даўно б'юць у званы, што якраз пясочныя буры могуць стаць на Палесе сур'ёзнай экалагічнай праблемай. І таму вам, відаць, все-таки варта купіць боты. Ничего не понимаю. Так болот же нет там. Ну пачакайце, ну адным з метадаў змагання з засушлівасцю глебы ёсць забалочванне тэрыторыяў. То бок вяртанне балот на сваё месца. Доўгі і дарагі працэс. Але пра яго шмат цяпер гавораць. Таму ёсць імавернасць, што вас павязуць якраз такі на вось гэты экскурсійны курс па балоце. Вы мне что-то запутали совершенно. Экскурсия по болоту? Меня, народного избранника, и в эту грязь, да вы что? Отведут, знаете, в музей войны, как всегда, по чарочке кульнем, и бывайте здоровы. Вы зусім адсталі ад жыцця, Сяргей Мікалаевіч. Туры на балоты — гэта сёння вельмі модная турыстычная з'ява, адна з фішак Беларусі. Очень удручающе звучит. Нам что, показать нечего, кроме этой жижи? А тракторы? А библиотека? А? Слухайце, балоты — гэта вельмі прыгожа, Сяргей Мікалаевіч. Гэта шмат незвычайных птушак, рэдкіх раслінаў. Гэта насычаныя водары, фантастычныя, амаль што марсіянскія краявіды. Да таго ж, чагосьці падобнага ў Еўропе мала дзе сустрэнеш. Таму балоты становяцца адным з галоўных турыстычных актываў Беларусі. Там пракладваюцца драўляныя экалагічныя сцежкі, будуюць інфраструктуру. І наперад. Гадоў ужо 10, як гэты кірунак пачаў развівацца. Мы доўга не цанілі гэтай прыгажосці. Ну цяпер-то ўжо. Ну прыйшоў час. Ну, не знаю. Ой, слухайце, там напраўду вельмі прыгожа, асабліва ўвесну. Вада залівае паплавы навокал Прыпяці. І па Палессі можна плаваць на байдарках, нібыта па нейкай Амазонцы. Ну вы, дарэчы, у курсе, што нашу родную Прыпяць гэтак і называюць: еўрапейская Амазонка? Ну і не дзіва, што, да прыкладу, тысячы аматараў прыроды штогод прыязджаюць туды, каб назіраць за рэдкімі відамі птушак. Асабліва яркае відовішча — гэта назіраць за прылётам тысячаў бакланаў. Бакланы, это хорошо, это смешно. Это хорошо. О, на Палесе знаходіцца адзін з найбуйнейшых, скажем так, аэрапортаў для бакланаў. І калі іх збіраецца шмат, то гэта выглядае папросту фантастычна прыгожа. Да таго ж, як я і раней казаў, балоты — гэта яшчэ і культура, бо людзі, якія тут жывуць, яны вельмі адрозніваюцца ад астатніх беларусаў. Палеская культура вельмі цікавая і сваімі строямі, і мовай, і легендамі, і песнямі. Тут сустракаюцца гэткія архаічныя паданні і спевы, якіх няма больш анідзе. Зусім нядаўна тут можна было запісаць песні, дзе нават язычніцкія багі ўзгадваліся. Старажытнасць неймаверная. І спеўная манера тут таксама вельмі архаічная. Ну, бабулі пяюць вось, ну, папросту шыкоўна. Ну, давайте я поставлю. Вось, ну вот, напрыклад. Вот. Горькие по Белолесу примерзают рученьки, короми з лесу. О, знаете, а я слышал, как одна пожилая гражданка такую песню пела. Я думал, а чего она так воет жалостливо? А теперь аж проняло. А интересно. Ну, гэта манера такая спеўная. Ну, зноўку ж, менавіта на Палесе яна найлепш захавалася. Ужо 100 гадоў этнографы з Беларусі, Украіны, Польшчы, Расеі ездзяць менавіта на Палесе, каб запісваць мясцовыя песні. Ну і дадайце да ўсяго гэтага зверху яшчэ і высокую культуру. На Піншчыне захаваліся унікальныя старадаўнія драўляныя цэрквы, якім ужо па 400 гадоў. Іх нават збіраліся падаваць ва ўсесветны спіс спадчыны ЮНЕСКА. А ў самім Пінску захаваліся вельмі цікавыя каталіцкія храмы. Таксама вельмі старыя. Агулам прыгожае место. А недалёка старадаўні Тураў і вельмі, вельмі каларытныя Давыд-Гарадок і Янава. А яшчэ побач радзіма Яўгеніі Янішчыц, Рамана Скірмунта, прарадзіма Фёдара Дастаеўскага і шмат чаго іншага. Я из этих вот имен только последние помню. Других не знаю. Ну, слухайце, ну Янішчыц — выбітная беларуская паэтка. Скірмунт — першы прэзідэнт Беларусі. Валера, ты что такое городишь? Что, обкурился там в своей Европе? Какой первый президент? Ты что, давно в Александрии не бывал? В нашем отечественном Вифлееме? Ой, а вось гэта я не буду вам распавядаць, Сяргей Мікалаевіч. Вось вазьміце і пацікаўцеся. Наколькі я ведаю, вы все-таки вось Вікіпедыяй карыстацца ўмееце. Вам все адно столькі цікавага пра Палессе трэба даведацца. Это заинтриговал ты меня, пройдоха, а? Это придется прочитать. Не люблю я этого, но я же все-таки народный избранник, да? Я и за народ. Я за народ и в болото, и в Википедию готов залезть. Не патаніце толькі там, Сяргей Мікалаевіч. І мухамораў не ешце. Вы яшчэ, можа, спатрэбіцеся Беларусі, хаця не факт. А ты егоза, а? А боты, дарэчы, ружовыя бярыце. Вам да гарнітура пасуюць. А вот это лишнее. Дайте мне эти синие в зеленый горошек. Все, я занят. А мне вось падумалася раптам, як бы гэта нам, беларусам, і балоты свае аднавіць, і не даць краіне канчаткова патануць у багне, куды яе цягнуць нашчадкі тых самых камсамольцаў. Як думаеце? Напішыце ў каментарах.